Алені Сафроновай 56 гадоў. Яна старшы выкладчык кафедры лінгвістычных дысцыплін Беларускай дзяржаўнай сельскагаспадарчай акадэміі, навуковец і аўтарка больш як 85 навуковых і навукова-метадычных публікацый. У 2025 годзе Магілёўскі абласны суд прызнаў Алену Сафронову вінаватай паводле артыкула аб удзеле ў экстрэмісцкім фарміраванні. Яе асудзілі да 2,5 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Паводле наяўнай інфармацыі, справа звязаная са справай дваравых чатаў. Алену ўнеслі ў дзяржаўны спіс асоб, якіх беларускія ўлады адносяць да экстрэмісцкай дзейнасці. Беларускія праваабаронцы прызналі яе палітычнай зняволенай. Сёння Алена адбывае пакаранне ў жаночай калоніі нумар 4 ў горадзе Гомелі. Гады зняволення не павінны пазбаўляць чалавека права быць пачутым. Памяць і салідарнасць – гэта тое, што дапамагае захаваць чалавечую годнасць нават за кратамі. Не забываем, гаворым пра іх, патрабуем вызвалення, свабоду Алені Сафронавай, свабоду ўсім беларускім палітвязням.